Космічны Андрей Арамнаў расказвае пра Сашу і Вову. Рутэнка не стаў міністрам спорта. І як МЛ Віцебск вядзе сваю бухгалтэрыю. Гэта ютуб-канал Часнок, меня зовут Ярослав Пісаренко. Вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Сабаленка працягвае рухацца па турнірнай сетцы Індіан Уэлса. Беларуска ўжо ў паўфінале. І адразу моцнае дасягненне. Сабаленка ўжо 9-й сезон запар выходзіць у паўфіналы тысячнікаў. І гэта другі вынік у гісторыі. Так, гэты фармат турніраў існуе толькі з 9-го года, тым не менш гучыць крута. Даўжэйшую серыю мела толькі Петра Квітала. Даволі моцны паказчык для 27 гадоў. Хаця сама Сабаленка кажа, што для жыцця яна яшчэ маладая, але для спорта ўжо бабуля. Ну, што тут дадаць? Калі будзе час, хай параіцца з Вікторыяй Азаранкай. Та і раскажа пра доўгае жыццё ў спорце. Але жыццё ў Сабаленкі сапраўды толькі пачынаецца. Навіна нумар 1 пакуль гэта кальцо, якое ёй падарыў ейны жаніх. І вось на трэніроўцы ёй заўзятарка падарыла вясельную фату. Сабаленка яе памерала, нібыта вось падышла. Карацей, хайпуе прыма. А мы давайце пяройдзем да іншых навін. Так, ну мой кандыдат на роль міністра спорта Беларусі не прайшоў. Рутэнка ўзначаліў федэрацыю баскетбола. Нічога, пачакаем яшчэ гадоў 5, Рутэнка яшчэ сваю возьме. Ну а пакуль былы гандбаліст змяніў міністра замежных справаў на пасадзе кіраўніка федэрацыі баскетбола. Колькі тут усяго намешана, канешне. Цікава, што вось год таму Лукашенка пра гэта якраз сказаў, і толькі зараз выканалі. Так цяжка было знайсці замен, сапраўды. Дарэчы, іншы Лукашенка Ражанкова ўзнагародзіў медалём за выбітныя заслугі. Цікава ў іх, да, атрымліваецца. Адзін Лукашенка забраў пасаду, другі ўзнагародзіў. Гэта гульня такая, добры і злы Лукашенка. Вось што кажа Рыжанкоў наконт свайго прыемніка. Мне важна, каб гэта быў чалавек з гульнявых відаў спорту. Разумеў дух камандных відаў спорту. Дарэчы, падаецца, сам Максім Рыжанкоў усё жыццё быў толькі чыноўнікам. Ці гэта таксама можна залічыць як гульнявыя віды спорту. Як у тым анекдоце, прашу вас памяняць шыла на мыла. Аднаго нядрэннага кіраўніка на іншага нядрэннага. Гэта найлепшы варыянт з тых, якія маглі б быць. Ну, можа быць так. На што гэта паўплывае, што гэта зменіць, ліха яго ведае. Ну вось адбыліся пертурбацыі, што? У гэтым кантэксце цікава, конечно, ці ўтрымаецца Кавальчук на сваёй пасадзе. Так дзіўна разумець, што няма ў краіне кіраўніка спорту лепей, чым ён. Ну гэта нейкае глупства. Больш за тое, зараз вы даведаецеся, хто павінен узначаліць спартовую галіну. Хто дакладна ўпэўнены, што зможа змяніць усё. Андрей Арамнаў, легенда. Іншае слово тут проста немагчыма падабраць. Я вось пачытаў яго свежае інтэрв'ю і канчаткова ў гэтым пераканаўся. На пачатку атлет расказвае, што зараз ездзіць і ладзіць семінары, а таксама дае онлайн-кансультацыі. Больш за тое кажа, што нядрэнна на гэтым зарабляе. Далей атлет пачынае крытыкаваць цяжкую атлетыку, кажа, што Олімпійскі камітэт займаецца нейкай ерундой і дадае: «Они бы могли занять работу олимпийских чемпионов, а так я по факту безработный». Констатуем, што не до конца зразумела, чым займаецца Арамнаў. Ці то кансультацыі дае, ці то не працуе. Можа і не супярэчыць адно іншаму, не ведаю. Але давайте до самага галоўнага, до лозунгаў. Я точно вам скажу, единственный, кто сможет поднять тяжелую атлетику на невиданные высоты, это последний и единственный олимпийский чемпион из Беларуси. Ну, то бок сам Арамнаў. Але далей яшчэ больш. Если мне не будут мешать, то тяжелая атлетика станет самым популярным видом спорта в мире. А? Какие там футболы ці хоккеи? Национальный вид спорта повинен быть тяжкая атлетика. Чым цяжэй, тым лепей. Что пропоную рабіць Арамнаў? Взять меня в оборот и не мешать мне работать. Я налажу контакты со всем миром и со всеми ведущими державами. Мы разработаем план, как работать дальше. И я со всей планетой веду диалог. Я нахожусь на высшей ступени развития в плане физической силы. Хорошо видно бицепс? Отлично. Спасибо большое. Але и это яшчэ не ўсё. Думаю, что нахожусь в десятке лучших специалистов на планете Земля. Может быть и в топ-5. Или даже в топ-1. Неяк вельмі скромно. Чаму толькі на зямлі? Как бицепс выглядит? Отлично. Не ведаю, что ён хоча прадаць, але я ўжо амаль гатовы гэта купіць. Я человек, который не управляем никем. Только Бог может мной управлять. Ну что, як вам сусвет Андрэя Арамнава? Ужо адчуваеце, як напружваецца нешта ў раёне цяжкай атлетыкі. А гэта яшчэ толькі разминка. Я хочу, чтобы наша страна стала максимально сильной
в спартивнай сфере. Гэта написано капсом, не ведаю, але, мабыць, падчас размовы Андрей гэтую фразу просто прокричал. Чтобы нас все боялись, хотя уже и так начинают побаиваться. Даже в Америке у нас в Беларуси рождаются самые крепкие в мире люди. Их надо только чуть обучить технике. Тогда мы будем непобедимы во всем мире. Нам нет предела. Ладно, окей. Пераканаў. Цяпер ён мой кандидат на посаду министра спорта. Ну, погодитесь, цікавей читать такие справаздачи, чым у того Ковальчука. Але далей інтэрв'юер пацікавіўся, чаму нас баяцца амерыканцы. І ў гэты момант інтэрв'ю перайшло ўжо у геополитичное русло. Пока Саша и Вова на месте, с нами никто не справится. Через пару месяцев за Трампа никто не проголосует, и у него закончатся все рычаги влияния. Если Трамп пройдет на 3-й срок, тогда будет что-то, а так не с кем там разговаривать. Вова и Саша задушат всех. Больше Вова, чем Саша, конечно. Чаму гэта Вова больш, чым Саша? Мне падавалася, што наадварот. Ну, карацей, тут зразумела, Арамнаў будзе рэспектаваць Трампу толькі калі той сілай захопіць уладу ў Штатах. Бо сіла гэта што? Правильно, гэта залог поспеха ў цяжкай атлетыцы. Я кончаю днем и ночью. Это же восхитительно, так? В общем, я в раю. На меня в 2020 году, когда был бунт в Беларуси, обрушилась вся страна, когда я сказал, что Сашу никому не победить. Потому что он серьезный лидер. Без него у нас была бы задница. Мы должны молиться на Александра Григорьевича. Без него у нас было бы хуже, чем в Украине. Лукашенко красавчик, дай бог ему счастья. Александр Григорьевич крутой. Никто против него ничего не сделает. Никто с ним не сравнится. Да понятно, блядь, все, мама! Чему не спытали у Арамнава, хто лепей разбираецца ў цяжкай атлетыцы, ён ці Лукашенко? Вось гэта была б, конечно, дилемма. Але далее словы Арамнава стали прям жахливыми. Нам выгодна длительная война. С нами воюет очень большое количество государств, и они очень серьезно нам проигрывают. Мы вытягиваем с них деньги, они очень много тратят. Если мы начнем проигрывать, то грохнем по ним парой ядерных бомб, и они перестанут существовать. Вова и Саша победят в Третьей мировой. Они единственные, кто сможет это. Так и запишите для истории мои слова. Мы закончим большой победой, особенно когда уйдет Трамп. Окей, записали. Андрей Арамнаў, напэўна, не ведае, што калі нехта грохне ядернай бомбай, то падымаць свой грыф з блінамі ён ужо не зможа. Да і ў гэтым ужо не будзе ніякага сэнсу. Мне складана неяк фіналізаваць тое, што я зараз прачытаў. Знайшоў вось некалькі каментароў людзей, якія таксама гэта прачыталі. Прочитал его интервью полностью. У олимпийского чемпиона все запущено. Там уже неизлечимая стадия заболевания. Допился. Он не лизун, он так по жизни идет с таким винегретом. Там вообще в Борисове интересное спортивное сообщество с совково-криминальным уклоном, застрявшее в 90-х годах. Складана тут яшчэ нешта дадаць. Але даволі цікавы фармат фэнтэзі, не? І яшчэ адзін даволі цікавы тэкст. На трыбуне выйшла ананімная размова з людзьмі з беларускага спорта, ну, дакладней з футбола. І тычыцца гэтая размова МЛ Віцебск. Людзі кажуць аб тым, што ёсць пэўны дысананс паміж тым, што кажа кіраўнік Артём Лявонаў, і тым, што адбываецца ў клубе на самой справе. Бо Лявонаў расказвае аб тым, што максімальныя заробкі ў камандзе гэта 10-15 тысяч доляраў на месяц. Ну, гэта, конечно, ўжо даволі шмат для беларускага футбола, але нават у гэтых лічбах ёсць сумневы. Шмат хто кажа, што гульцы атрымліваюць там значна больше грошай. І вось у тым тэксце аб гэтым якраз кажуць. І гіпотэза там тым, што ў кантрактах, якія рэгіструюцца ў АБФФ, сапраўды лічбы меншыя, а па-за касай у канвертах ці там сумках гульцы МЛ атрымліваюць значна большыя грошы. Гэты дыскурс нібыта на паверхні, зноў-такі шмат хто аб гэтым кажа. Цікавостка ў тым, што гэта даволі слізкі шлях, як мне падаецца. Можа, там Лявонаў сапраўды не хоча псаваць атмасферу ў распранальні, альбо не хоча, каб да клуба была лішняя ўвага праз вось гэтыя грошы. Хаця, думаю, каму трэба, той дакладна ведае рэальны стан рэчаў. Памятаем, як у салігорскім шахцёры адбываліся ў пэўным сэнсе падобныя рэчы. Не ведаю, ці можна тут параўнаць, там намагаліся дзярбаніць дзяржаўны бюджэт, а тут просто беларускія лудаманы скідваюцца вось на нейкія такія дарагія пакупкі. Карацей, я пакіну спасылку на тэкст у апісанні да гэтага відоса. Калі вам цікавая гэта тэма, абавязкова яго пачытайце. І, канешне, пішыце ў каментарах, што думаеце на гэты конт. Як вам такая стратэгія МЛ Віцебск і да чаго яна можа прывесці? Ну а у меня на гэтым все. Дзякуй вялікі за тое, што паглядзелі гэтае відэа. Ставце лайки, пішыце каментары і подписывайтесь на канал. Разам будзем чакаць добрых навін. Пакуль.